Вітаем вас у эфіры Беларусь-3, калейдаскоп культурных навін, вядомых імёнаў і памятных дат. На календары 9 чэрвеня. Сёння мы віншуем з прафесійным святам усіх архівістаў і далей перайдзем да адметных падзей у культурным жыцці нашай краіны. Сёння ў беларускім дзяржаўным музычным тэатры публіку чакае прэм'ера балета «Клеопатра» у пастаноўцы народнай артысткі Азербайджана Медзіны Аліевай. У аснову лібрэта пакладзены лёс адной з самых вядомых у гісторыі ракавых жанчын – Клеопатры. Музычны тэатр упершыню за час свайго існавання вырашыў увасобіць на сцэне гісторыю вялікай царыцы праз мастацтва балета. Да стварэння пастаноўкі запрасілі выбітнага харэографа, прызнанага майстра сучаснага балета Медзіну Аліеву, якая ўжо добра знаёмая беларускім гледачам па балету «Тысяча і адна ноч». Сёння ў музычным тэатры публіку чакае маляўнічая харэаграфічная феерыя, якая гарманічна спалучае ў сабе цудоўную музыку і класічную харэаграфію з тонкім зачараваннем загадкавага Егіпта. А тым часам Рэспубліканскі тэатр беларускай драматургіі зноў запрашае гледачоў на прэм'ерны спектакль «Гульня без правілаў і з невядомай мэтай». Так завецца эксперыментальная пастаноўка, прымеркаваная да 20годдзя альманаха «Маналог». Выданне, якое калісьці было выключна мінскім, сёння вядомае далёка за межамі краіны. На «Маналог» падпісаныя Нобелеўская бібліятэка, а таксама нацыянальныя бібліятэкі многіх краін свету. Паэтычныя і публіцыстычныя артыкулы, а таксама аналітычныя мастацкія агляды «Маналога» сталі асновай для незвычайнага тэатральнага эксперыменту, падчас якога акцёры і гледачы паспрабуюць знайсці адказы на вечныя пытанні. Чаму людзі не лётаюць, для чаго існуе мастацтва і што самае галоўнае ў жыцці. Далей у праграме цікавая мастацкая выстава, якая гэтымі днямі працягваецца ў Мінску. У экспазіцыі пад назвай «Тайм ці прыватнае жыццё» мастачка Тацяна Радзівілка абяцае падараваць гледачам магчымасць на некалькі імгненняў вярнуцца ў дзяцінства і знайсці сябе ў сучасным свеце. Пра экспрэсіўную манеру творчасці зараз будзем гутарыць з самой мастачкай. Сегодня у нашей гостевни мы рады витать мастачку Татьяну Радзівілка. Здравствуйте, Татьяна. Сейчас в галерее ДК проходит выставка «Тайм или частная жизнь». Лично вам насколько интересно наблюдать за развитием вашего творчества в рамках какого-то общего такого художественного концепта, а не отдельно? Были не только коллективные проекты. В 2012 году был большой мой проект в Музее современного искусства. Он назывался «Парк культуры». Там была представлена графика и живопись мои. Остальные несколько лет я участвовала в основном в коллективных проектах. Если не считать вот сегодняшней выставки, которая проходит в галерее ДК, она как бы синтезировала в себя части предыдущих моих, может быть, даже таких соло-выставок, и в том числе и некоторые фрагменты из коллективных экспозиций. Коллективные выставки хороши тем, что они изначально задают некую тему. И поэтому с этим интересно уже работать. Потому что ты создаешь нечто принципиально новое, бывает, именно для участия в этом проекте. Вернемся к истокам. Стать художником вообще вы решили когда? Ну, я рисовать начала рано, мне это нравилось, но заниматься искусством как профессиональной деятельностью я, наверное, не мечтала. Но в какой-то момент поступила я в художественную школу, и как итог, после 8 класса я для себя решила, что если я поступлю в училище, значит, я буду заниматься искусством. А так как я очень хорошо училась, поэтому я думаю, что другое решение оно пришло бы, так или иначе. Вот тоже очень важный рубикон, на мой взгляд, в жизни и творчестве художника – это выбор какого-то стиля и направления. Как вот у вас случилось, что от каких-то классических навыков вы перешли к своему неповторимому стилю? Мне повезло в каком-то смысле. На 5 курсе я выиграла такую стажировку в Германии. То есть 3 студентов из нашей академии были приглашены на полугодовое обучение. Это было даже не обучение, это было предоставление мастерской, предоставление материалов. И мы занимались свободным творчеством. Принципиально новый подход к творческой деятельности с ног на голову перевернул мое представление вообще о том, чем я должна заниматься. И я на последних курсах стала заниматься литографией. И я стала заниматься абстрактной графикой. Искать какие-то свои новые, может быть, пути, именно в графике. В какой-то момент в моих абстрактных работах стали возникать фигуративные элементы. Потом я увлеклась китайской графикой, китайской живописью. Очень долго я сочетала некие такие абстрактные поля и совершенно конкретные детали в своих работах.
Я стала делать живопись. В живописи я как бы использовала локальные цвета, и в том числе у меня стали появляться некоторые фигуративные элементы из старых фотографий. Я как бы просматривала старые архивы, и вот эта вот репрезентация мною увиденного, она как бы возникала в живописных работах, и потом перешла же на графику. Получилось так, что моим основным таким интересом стали либо фрагменты вот этих вот старых фотографий, которые разгоняла до какого-то большого размера. Они выходили за края холстов, и уже зритель мог предполагать, что там может быть там за краем холста изображено. Либо я уменьшала фигурки до совершенно каких-то небольших размеров. То есть они становились некими универсальными такими человечками. То есть зритель мог решать, что же они в этот момент там собираются делать. Вот выставка в галерее ДК называется «Тайм или частная жизнь». В принципе, к теме частной жизни вы периодически обращаетесь. А какие еще темы для вас, как для художника, интересны? Меня очень волнует вот эта вот тема личного. Личные там фотоархивы, то, что предполагает какое-то личное общение. Ваш супруг, известный скульптор Константин Селиханов, насколько вообще сильно ваше взаимное творческое влияние друг на друга? Я думаю, что на меня, конечно, его творчество влияет, потому что когда видишь ежедневно то, чем он занимается, результаты каких-то его поисков, то так или иначе имеет место некоторая рефлексия, да, на его работы. Хотя он говорит, что мое творчество на него никак не влияет, но я думаю, что он несколько лукавит. Ну что ж, спасибо большое за интересный разговор, Татьяна. Успехов вам в творчестве. Спасибо. А я нагадаю, что у галереи ДК зараз працягваецца персанальная выстава беларускай мастачкі Тацяны Радзівілка «Тайм ці прыватнае жыццё», пра якую і не толькі мы гутарылі сёння з яе аўтарам. Далей у праграме галерэя славутых імяніннікаў, і пачнем яе з тэмы музыкі. Сёння віншаванне з днём нараджэння прымае адзін з самых знакамітых беларускіх бардаў Алесь Камоцкі. Філосаф па адукацыі свае першыя крокі ў музыцы Алесь Камоцкі зрабіў у сярэдзіне 80-х, калі ў якасці саксафаніста выступаў у складзе мінскага гурта «Блізняты». Тады ж пачаў і сольную кар'еру як выканаўца ўласных беларускамоўных песень і песень на вершы вядомых беларускіх паэтаў. Першыя альбомы Алеся Камоцкага былі выключна акустычнымі і досыць традыцыйнымі для жанру бардаўскай песні. Зараз жа музыка запісваецца разам з інструментальным гуртом. Апроч таго, Алесь Камоцкі вядомы сваімі перакладамі на беларускую мову папулярных рускамоўных песень. Далей у праграме звернемся да тэмы кіно, бо сённяшні дзень падараваў свету адразу некалькіх таленавітых акцёраў. І першым успомнім расійскага акцёра тэатра і кіно Георгія Кулікова, які з'явіўся на свет 92 гады таму. Яго выдатныя тэатральныя здольнасці і інтэлігентнасць адзначаў кожны, хто працаваў побач з гэтым таленавітым чалавекам. Георгій Кулікоў валодаў рэдкім дарам. Ён заўсёды быў натуральным, а яго героі мала чым адрозніваліся ад самога акцёра. Найбольшую вядомасць Георгію Кулікову прынеслі ролі ў кінастужках «Чыстае неба» Рыгора Чухрая, «Карнавальная ноч», «Дзяўчына без адрасу» і «Старыя разбойнікі» Эльдара Разанова і «Два капітана» Яўгена Карэлава. Усяго ў творчай скарбонцы акцёра каля сотні роляў у тэатры і кіно. Далей у праграме яшчэ адно славутае акцёрскае імя. Свой 53-й дзень нараджэння сёння адзначае зорка Галівуда, амерыканскі акцёр, рэжысёр і сцэнарыст Джонні Дэп. Найбольшую вядомасць акцёру прынеслі ролі ў фільмах «Дзявятая брама», «Сонная лагчына», «Шакалад» і «Піраты Карыбскага мора». Але перш чым пачаць акцёрскую кар'еру, Джонні Дэп паспеў пайграць больш чым у 15 рок-гуртах. Дэбютам акцёра стаў класічны фільм жахаў «Кашмар на вуліцы Вязаў», а шырока вядомым яго зрабілі фільмы «Плакса» і «Эдвард Рукі нажніцы». Сёння Джонні Дэп занесены ў кнігу рэкордаў Гіннеса як самы высокааплатны акцёр свету. Ён быў тройчы намінаваны на «Оскар» і 6 разоў на «Залаты глобус». І таксама ў акцёра ёсць імянная зорка на алеі славы ў Галівудзе. Сёння сапраўды дзень кіно, бо 9 чэрвеня святкуе свой дзень нараджэння і таленавітая амерыканская актрыса габрэйскага паходжання Наталі Портман, якую невыпадкова клічуць новай Одры Хепберн. Цікава, што ў дзяцінстве настаўнікі прадказвалі ёй
вялікую будучыню ў галіне навукі. Але ж сама Наталі марыла пра акцёрскую кар'еру і пачала ўвасабляць гэтую мару ў жыццё яшчэ ў 13 гадоў, калі сыграла сваю першую ролю ў кіно і адразу ж стала запатрабаванай маладой актрысай. Стужкі з яе ўдзелам «Леон», «Зорныя войны», «Блізкасць», «В» значыць «Вендэта» і «Чорны лебедзь» скарылі мільёны гледачоў па ўсім свеце. Апроч таго, Наталі Портман вядомая дзякуючы сваёй грамадскай пазіцыі. Артыстка з'яўляецца вегетарыянкай і заўзятай абаронцай жывёл. А далей у праграме перанясемся ажно на 3,5 стагоддзя ў мінулае, каб успомніць вялікага рэфарматара, заснавальніка горада на Няве, расійскага імператара Пятра I. Для бацькі цара Алексея Михайловича ён быў толькі 14-тым дзіцем, затое для маці царыцы Наталлі Кірылаўны сынам-першынцам. Пасля смерці бацькі ва ўзросце 10 гадоў Пётр уступіў на пасад, а з 17 гадоў пачаў уласна кіраваць дзяржавай. Ён адваяваў выхады да паўночных і паўднёвых мораў, пабудаваў некалькі гарадоў-крэпасцяў, наладзіў пастаянны гандлёвы абмен паміж Расіяй і заходнімі краінамі. Менавіта Пятром I былі закладзеныя асновы рускай нацыянальнай культуры. Апроч таго, Пётр Вялікі пакінуў пасля сябе значную рукапісную спадчыну, якая налічвае больш дзясятка тамоў. І зараз у калейдаскопе мы зноў вернемся да падзей сучаснасці і накіруемся на Гродзеншчыну. У бліжэйшыя хвіліны даведаемся, што цікавага адбываецца ў культурным жыцці рэгіёна. Міжнародны мастацкі пленэр, прымеркаваны да рэспубліканскага фестывалю нацыянальных культур, праводзіцца ў горадзе над Нёманам. Ініцыятыва ўзнікла ў асяроддзі гродзенскіх мастакоў у 2006 годзе. Ідэя знайшла падтрымку ў гродзенскім гарвыканкаме і генеральных консульствах Польшчы і Літвы. Яны і сталі асноўнымі арганізатарамі. Кожны раз у Гродном прыязджаюць новыя мастакі з розных краін – Расіі, Украіны, Польшчы, Грузіі, Літвы і Беларусі. Пленэр доўжыцца 2 тыдні, на працягу якіх мастакі працуюць у выбраных імі тэхніцы, жанры, тэме. Тэма гэтага года – мінулае і сучаснасць. Завяршае пленэр экспазіцыя, якая традыцыйна праводзіцца ў Гродзенскай гарадской выставачнай зале. У Гродзенскім тэатры лялек чарговая прэм'ера. Гэта пастаноўка па творы Мікалая Гогаля «Партрэт». Гэта дыпломная работа маладога, але вельмі тонкага рэжысёра, выпускніка Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтваў Яўгена Заруцкага. Не спрашчаючы тэкста, ідучы за філасофіяй пісьменніка, Яўген эксперыментуе з формай. Спектакль атрымаўся складаным з тэхнічнага боку. У партрэце няма ніводнай лялькі. Усю сцэнаграфію рэжысёр рабіў сваімі рукамі. Свае падарожныя нататкі на суд гродзенцаў прадставіў знакаміты мастак Валерый Стратовіч. Упершыню гэтая выстава была прадстаўлена ў Маскве ў амбасадзе Беларусі. На 40 палотнах можна ўбачыць марскія, гарадскія і вясковыя пейзажы, якія адлюстроўваюць мясціны, звязаныя з падарожжамі аўтара. Тут і краявіды Гданьска і Вроцлава, і цудоўныя прасторы Севернага Каўказа, і чароўная Венецыя, а таксама любы Гродна. Напрыканцы праграмы пра адметную падзею для прыхільнікаў фальклорнай музыкі. Сёння ў Мінску стартуе першы музычны фестываль «Беларускі стыль». Фэст аб'яднае як маладыя, так і ўжо вядомыя калектывы, якія працуюць у жанрах фолк, этна-джаз, рок, нойз і сінці-поп. Да ўдзелу ў фестывалі запрасілі музыкантаў з Беларусі, краін Балты, Украіны і Польшчы. Арганізатары плануюць правесці цэлую серыю музычных імпрэз, і ўжо сёння на першай фестывальнай сустрэчы слухачы пачуюць народныя песні ў выкананні лідара этна-трыа Троіцы Івана Кірчука, дуэта Агата і трыа Портмане. Канцэрт прыйдзецца даспадобы не толькі дарослым, але і дзецям, якія толькі пачынаюць вывучаць родную мову і культуру. І яшчэ сёння адзначаецца міжнародны дзень сяброў, свята, ад якога немагчыма заставацца ў баку. Сустракайцеся са сваімі сябрамі, абмяркоўвайце культурныя навіны і пазнавайце больш разам з намі на тэлеканале «Беларусь 3».